Куды бяспечна падарожнічаць беларусам, якія асцерагаюцца пераследу з боку ўладаў? Агульна ёсць краіны, дзе высокі ўзровень прававой культуры, дзе дакладна будзе экстрадыцыйны працэс, дзе беларускія спецслужбы адчуваюць сябе дрэнна, таму што ім там ніхто не дазволіць займацца свавольствам. Гэта, напрыклад, краіны Еўразвязу, Злучаныя Штаты, Канада, Аўстралія, Японія, Сінгапур. Таксама ўсе балканскія краіны за выключэннем Сербіі. Гэта адзіная краіна ў Еўропе, якая супрацоўнічае з Беларусю па пытаннях выдачы. А вось куды катэгарычна нельга. Это так званыя краіны базы СНД. Это значыць Арменія, Азербайджан, Казахстан, Расія і так далее. Гэта тое, што сапраўды беларуса вельмі лёгка падаць у вышук, куды в базу можна патрапіць там праз адзін клік беларускага міліцыянта. Перад паездкай варта ацаніць рызыку і праверыць, ці бяспечная краіна для падарожжаў. Можна ўдакладніць на інтэрактыўнай мапе арганізацыі «Прававая ініцыятыва» ці на сайце pashport.org. Калі падарожнічаеце, будзьце на сувязі з блізкімі і сябрамі, якія ў выпадку затрымання могуць адразу паведаміць у медыя ці ў адпаведныя структуры. Падарожнічаць можна, але толькі з ведамі і асцярожна.